Партнер программы – компания МТС. Якостная и надейная мобильная сувязь по всей Беларуси. Неяк один замежны вандроўнік, вандруючы па Беларусі, завітаў адно з беларускіх мястэчак. І вось у карчме зацікавіўся танцамі, якія нагадвалі яму тарантэлу, што танчаць у яго родным Неапалі. І вось я вырашыў даведацца, дык што ж гэта за такое беларускае мястэчка, якое настолькі спадабалася майму калегу замежнаму вандроўніку. І вось я тут, мястэчка Дварэц, Дятлаўскі раён, Гродненская вобласць, Рэспубліка Беларусь. Дзень добры, панове! Вось звычайна назову сваю паселішча атрымлівае альбо ад уладара, хто заснаваў гэта паселішча, ці ад рэчкі, над якой гэта паселішча ўзнікла. Вось у дварцы працякае рэчка Маўчатка, а назова пайшла ад звычайнага двара. Справа ў тым, што паселішча тут узнікла на гасцінцы Слонім Наваградак. Тут нават быў невялічкі замачак і двор невялічкі. І вось гэты невялічкі двор так і называлі Дварэц. А вось упершыню ў летапісах паселішча ўзгадваецца ў 15 стагоддзі і належаў тады дварэц шляхцічу Фёдару Далголдавічу. Фёдар Даўголдавіч кіраваў тут нядоўга, таму што вельмі ў хуткім часе сюды завіталі магнаты Кежгайлавічы. А Кежгайлавічы – гэта знакаміты ліцвінскі баярскі род. А вядомы гэты род аж 14 стагоддзя. А родапачынальнік Кежгайлаў лічыцца трэці сын баярына Вальмонта Кежгайла. І вось калі гэты Кежгайла прыняў хрысціянства, стаў каталіком, яго назвалі Міхал. Міхал Кежгайла. Ён і лічыцца родапачынальнікам. І вось ягоны сын, таксама Міхал, быў канцлер Вялікага княства Літоўска ў 1444 годзе. І за добрую службу вялікі князь Казімір падараваў яму разам з некаторымі вёсачкамі і вось гэтую вёску Дварэц. І вось у 1516 годзе унук Кежгайлы Мікалай вось тут у дварцы пабудаваў самы першы драўляны касцёл. І ў тым жа годзе дварэц атрымаў статус мястэчка. Але вось праз 40 гадоў памёр апошні з роду Кежгайлаў, і дварэц перайшоў да радні па жаночай лініі Кежгайлаў, да роду Завіш. Энцыклапедычная даведка. Завішшы. Дзяржаўныя дзеячы герба-лебедзь у Вялікім княстве Літоўскім. Завішшы з'яўляліся адным са шматлікіх адгалінаванняў літоўска-баярскага роду, які прыняў герб-лебедзь у час заключэння гарадзельскай уніі. Родапачынальнік рода Завішшаў згадваецца ў 1443 годзе. А больш вядомы з роду Завішшаў, хто вельмі шмат зрабіў для дварца, гэта быў мінскі стараста Андрэй Завішша. Вось, напрыклад, калі скончылася вайна з Масковіяй, то Андрэй адбудаваў касцёл, які будаваў яшчэ Кежгайла, які згарэў падчас гэтай вайны. А яшчэ ён пабудаваў тут шпіталь, таму што пасля вайны з Масковіяй у нас засталося на Беларусі вельмі шмат сірот, бяздомных, хворых, і ім патрэбна была дапамога. Шпіталі ўзніклі ў Вялікім княстве Літоўскім яшчэ аж у 15 стагоддзі, а займаліся гэтыя установы тым, што апекавалі над састарэлымі людзьмі, над сіротамі, над беднымі, над хворымі, над бяздомнымі. А засноўвалі звычайна шпіталі гэта праваслаўныя, каталіцкія і уніяцкія брацтвы. І вось такі шпіталь заснаваны быў дзякуючы Андрэю Завішшу і вось тут у дварцы.
Пасля смерці Андрэя яго ўладанні перайшлі да сына Крыштапа Завішшы. І вось Крыштап кароль гэта быў вельмі такі разумны хлапец. Ён у 19 гадоў ужо ўзначаліў мінскае староства. Праз 2 гады ён жаніўся на Тэрэзе Тышкевіч, але жылі вось яны не ў дварцы, а побач у суседняй вёсачцы, у маёнтку. І вось цікава, што ён усім сваім вёсачкам навакольным даваў такія назовы еўрапейскіх краін. І вось дварэц ён называў «Мая Гішпанія». А вось хочу сказаць вам, панства паважанае, што жонка яго Тэрэза ва ўсім дапамагала мужу. Яна вяла бізнес сямейным і сама асабіста ездзіла прадаваць збожжа і падпісваць розныя кантракты з купцамі. Але вось Крыштап аддаваў перавагу зусім іншым справам, чым гандаль. А ён аддаваў перавагу літаратуры. І вось кажу, што менавіта тут, у дварцы, ён і напісаў сваю знакамітую паэму «Агнульф і Флёрэстына». І гэтая паэма як бы стала вядомая нават не толькі вялікім княствам літоўскім, але і за яго межамі. І хто ведае, як бы склалася яго літаратурная дзейнасць, калі б не палітыка. Кароль заўважыў яго здольнасці і адправіў яго паслом у іншую краіну. І неведама, да якіх бы ён вышынь дайшоў, калі б ён не пасварыўся зусім выпадкова з вельмі ўплывовым чалавекам у вялікім княстве, з ваяводай Янам Казімірам Сапегай. А здарылася вось што. Крыштапу Завішшу далажылі аб тым, што вось сюды на ягоныя землі прыйшоў атрад украінскіх казакоў. Ну і Завішша, канешне ж, адправіў сюды сваіх хлопцаў, каб яны зарыштавалі іх. Тыя іх узялі ў палон, праўда, казакі, кажуць, не адбіваліся, але пасля высветлілася, што гэтых казакоў запрасіў сюды гетман Сапега. Але гэта ўсё было супраць закону. І тады Крыштап як бы хацеў іх адпусціць назад, але пазней прапанаваў ім, каб яны пайшлі да яго на службу. Тыя згадзіліся, і вось гэта ўсё Ян Казімір Сапега палічыў за асабістую крыўду і пачаў помсціць. І вось Казімір Сапега пачаў плесці супраць Завішшы розныя інтрыгі, розныя перашкоды рабіць. І вось дзякуючы гэтым ягоным інтрыгам Завішшу некалькі разоў адмаўлялі ў павышэнні. А калі пачалася вайна са шведамі і Сапега прыняў бок шведаў, то ён падчас гэтай вайны неаднойчы пасылаў наёмных забойцаў, каб тыя забілі Крыштапа. Але памёр Завішша сваёй смерцю у 1721 годзе і пахавалі яго ў Мінску, у мінскім саборы святога Юзефа. На той час Крыштап Завішша уже быў выбітным сенатарам. І вось пасля сваёй смерці ён пакінуў вялізную літаратурную спадчыну. Ён напісаў такія кнігі, як «Гісторыя несмяротнага Бога, што пакутуе ў смяротным целе». Ён шмат пісаў аб роду Завішшаў. Ён напісваў паводзіны беларускай і жыццё беларускай шляхты, магнатаў. І вось там ён звяртаў у гэтых кнігах на тое ўвагу, што беларуская шляхта і магнаты дарэмна марнуюць час на паляваннях, на балях, быццам краіне нічога не пагражае. І вось таму не дзіўна, што напрыканцы 18 стагоддзя такая краіна, як Рэч Паспалітая, проста знікла з мапы Еўропы.
Дварэц – гэта невялікае мястэчка з вялікаю гісторыю. І вось калі вы сюды вырашце завітаць, то абавязкова прыхапіце з сабой мабільны тэлефон МТС. Таму, для чаго? Каб падзяліцца сваімі ўражаннямі са сваімі сябрамі і знаёмымі. Таму што МТС тут працуе якасна і надзейна. Вось гэтыя рэшткі старажытнага млына знаходзяцца ў дварцы на рэчцы Маўчатка. І вось некалькі гадоў назад сюды прыязджалі гісторыкі з Мінску. І яны адшчыпнулі кавалачак старажытнага тут раствору, завезлі ў Мінск, і ў Мінску экспертыза паказала, што гэтаму млыну не менш за 500 гадоў. А гэта значыцца, што пабудаваны ён тут быў аж у 16 стагоддзі. Вось гэтая Святапакроўская царква была тут пабудавана ў 1866 годзе на месцы старой уніяцкай драўлянай царквы. Той уніяцкую царкву адсюль драўляну перанеслі на старажытныя могілкі. І вось на вялікі жаль да нашых дзён яна не захавалася. А вось гэтай царкве пашанцавала больш, нават больш, чым касцёлу, таму што яна з 66-го году так ні разу і не зачынялася. І нават нягледзячы на тое, што падчас савецкай улады тут не было бацюшкі. Калі бацюшкі тут не было, то людзі самі прыходзілі сюды, адчынялі дзверы і маліліся Богу. Пасля трэцяга падзелу Рэчы Паспалітай дварэц адышоў у склад расійскай імперіі. І вось у 19 стагоддзі сюды завітаў яшчэ адзін знакаміты завіша, гэта Ян Казімір. А завітаў ён сюды не таму, што тут гэта належала ягонай радне, а таму, што тут побач з дварцом вельмі шмат захавалася курганоў каменнага веку, а Ян Казімір быў славутым археолагам. Энцыклапедычная даведка. Ян Казімір Завішша, беларускі археолаг, сябра Маскоўска археалагічнага таварыства. Скончыў мінскую гімназію. Даследаваў гарадзішчы, курганы і старажытныя стаянкі на тэрыторыі Беларусі. Вывучаў пытанні засялення старажытным чалавекам берагоў Віліі, Дняпра і Нёмана. На міжнародных кангрэсах выступаў па праблемах вывучэння каменнага веку. І вось Казімір Завішша у сваіх нататніках запісаў, што у дварцы на той час жыло 500
чалавек. Знаходзілася дзве царквы, адна каплічка, адзін касцёл, школа, багадзельня, 9 крамаў і 2 карчмы. І вось у адну з такіх корчмаў і завітаў гэты італьянскі вандроўнік і здзівіўся таму, што мясцовая моладзь танчыць не лявоніху там ці крыжачок, які альбо польку, а танчыць танец, які вельмі яму нагадваў яго родны Неапаль і танец тарантэлу. І вось у сваім нататніку ён запісаў, што у карчме сядзеў дудар, да дудара падыходзілі па чарзе пары. Пары гэтыя давалі дудару хто яйка, хто блінец, хто капейку, і ён пачынаў іграць дзеля іх музыку, падобную да тарантэлы. І яны яе танчылі. Спачатку пары танчылі насупраць адзін аднаго, пасля ішлі кругам, пасля зноў адзін насупраць другога, а заканчваўся танец гэты вальсам. І яшчэ нататніку запісаў, што вось тут у дварцы жывуць вельмі кемлівыя, дасціплыя людзі, якія любяць спраўляць свае святы і дзеля гэтага анічога не шкадуюць. Contra el tiempo que la vida es un momento. Despierta ya, que hay mil motivos por los que... На пачатку 19 стагоддзя дварэц гэта было, амаль цалкам шляхецкае мястэчка. І вось калі ў 1831 годзе на Беларусі пачалося паўстанне шляхецкае, вядома, шляхта вось гэта мясцовая падтрымала гэтае паўстанне. І вось падчас паўстання мястэчка было амаль усё спаленае, а тых шляхцічаў пасля паразы паўстання, якія яго падтрымалі, выслалі ў Сібір. І вось пасля паўстання ў Завішаў мястэчка гэтае забралі, але царскія ўлады яго перадалі шляхцічам Пратасевічам, але за што невядома. І вось Пратасевічы распачалі адбудоўваць дварэц наноў. Вось тут у дварцы ў гэтым мястэчку яны пабудавалі сабе вялізны палац. Побач з палацам пабудавалі шмат гаспадарчых пабудоў, заклалі парк. І вось паколькі той касцёл, які будаваў яшчэ Андрэй Завіша, згарэў у час паўстання, то яны вырашылі пабудаваць тут касцёл новы, цагляны. Але на той час царскімі ўладамі было забаронена ў гэтым краі будаваць цагляныя касцёлы. І вось жонка тагачаснага уладара дварца Міхала Пратасевіча, Апалінарія Пратасевіч, паехала ў Петербург, дамаглася там, каб ёй далі дазвол на будаўніцтва тут цаглянага касцёла. Паехала да Радзівілаў, у Радзівілаў узяла грошы на будаўніцтва, сваіх дабавіла. І вось так, дзякуючы Апалінарії Пратасевіч, вось тут у дварцы і ўзнік вось гэты касцёл у неабарочным стылі. Асвечан быў у 1905 годзе у гонар святога Антонія Падуанскага. Але вось на вялікі жаль, сама Апалінарія Пратасевіч да гэтага дня не дажыла. Вось тут, на ўскрайку дварца, на старажытных каталіцкіх могілках і пахаваная Апалінара Жураўскіх Пратасевіч, дзякуючы намаганням якой і з'явіўся ў дварцы касцёл. Побач з помнікам раней знаходзіўся яшчэ склеп, дзе былі пахаваныя дзеці Апалінары. Яна, на вялікі жаль, перажыла сваіх дзяцей. І вось пасля яе смерці яе муж Міхал Пратасевіч у Неапалі замовіў для яе помнік вось гэтага анёла, прывёз сюды ў дварэц і ўстанавіў яго на магіле сваёй каханай жонкі.
Мясцовыя жыхары мне распавялі, што вось гэты анёл, ён на каляды тройчы аблятае дварэц. І вось падчас савецкай улады 3 камсамольцы вырашылі як бы гэты міф знішчыць, развеяць яго. Яны прыйшлі ноччу, взялі гэта анёла і скінулі на зямлю. Але калі прыйшлі сюды назаўтра, то бачылі, што анёл стаіць на тым жа месцы, дзе і стаяў. Яны падумалі, што гэта хтосьці з мясцовых людзей прыходзіць ноччу і ўстанаўлівае яго на старое месца і вырашылі пакаравуліць. І вось калі яны всю ноч прасядзелі каля помніка і пад раніцу, скажу, заснулі, і калі прачнуліся, то ўбачылі, што анёл ізноў жа стаіць на тым жа самым месцы, дзе і стаяў. І вось, дзякуй Богу, з таго часу гэты помнік ніхто не кранае. І вось калі Міхал Пратасевіч застаўся адзін, жонка памерла, дзеці памерлі, і ён вырашыў пакінуць гэты куток і з'ехаць за мяжу у Польшчу. І вось ён частку зямлі свае прадаў, а вось палац гаспадарчай пабудовы ён усё гэта перадаў касцёлу. І вось, кажу, тут у гэтым будынку раней былі касцельныя майстэрні. Тут хлапцы выраблялі для касцёла розныя начынні, там лавы, сталы. Але вось пасля Другой сусветнай вайны, калі сюды прыйшла савецкая ўлада і быў арганізаваны калгас, то калгасу патрэбны былі свае гаспадарчыя пабудовы, свінарнікі, кароўнікі, і вось тады палац разабралі на цэглу. І вось гэта адзінае, што асталося ад маёнтка Пратасевіча. Мясцовыя жыхары і па сённяшні дзень вераць у тое, што анёл іхні заўсёды на каляды тройчы аблятае дварэц. І што гэта дзякуючы менавіта анёлу і па сённяшні дзень захаваліся і царква, і касцёл. І дай жа Бог, каб гэты анёл ніколі не пакідаў мястэчка дварэц. Да пабачэння!